Беларуская культура ўсё больш рассеивается по свете. Гурт «Нюрнберг» скарае фірмовым постпанкам краіны Лацінскай Амерыкі. Выбітныя кінадзеячы атрымліваюць прызы ад беларускіх кінакрытыкаў на еўрапейскім рынку Берлінале. Фестываль інтэлектуальнай кнігі «Прадмова» вітае гасцей у Вільні, Беластоку, Варшаве і Батумі. Беларускія выдавецтвы запускаюць друк у Лондоне і Кракаве. Мастацкія калабарацыі ладзяцца ў Бразіліі, інсталяцыі беларусак паўстаюць на Burning Man у США, а лічбаваныя працы беларускай мастачкі ляцяць з місіяй НАСА на месяц. Атрымліваецца, нашым дзеячам ёсць што паказаць па-за межамі беларускага камьюніці. Але ці не рызыкуюць яны расчыніцца ў чужых культурах, страціць свае карані, а заадно аўдыторыю ўнутры краіны? Пра што беларускім артыстам найперш карціць выказвацца зараз? І куды заводзяць іх творчыя пошукі? Летась Ганна Янкута выдала роман «Час пустазелля». Яе кніга стваралася ў час невызначальнасці і рытарычных пытанняў. Гэты час пісьменніца і назвала «Часам пустазелля». Аўдыядок, які вы цяпер слухаеце, гэта спроба задакументаваць «Час пустазелля», падабраць для яго словы разам з беларускімі артысткамі і артыстамі. Мы звярнуліся да 6 дзеячаў з розных сфер культуры з амаль філасофскімі пытаннямі. Але першым пытаннем заўсёды было простае, але абавязковае. Дзе вы цяпер? Адрасуем яго мастаку-канцэптуалісту, акцыяністу Міхаілу Гуліну. Где я сейчас? Я сейчас в Дрездене, в Германии. Оказался я после резиденции, то есть была резиденция, годовая стипендия. После этой стипендии мы с Антониной Слободчиковой остались в Дрездене. В конце года наша резиденция завершалась большой выставкой в японском дворце. Заглавной работой стала моя инсталляция «Кассандра». Собственно, вокруг этого строится вся история, и выставка получила название «Комплекс Кассандры». Это, опять же, психологическое состояние человека, да, когда есть большое недоверие к пессимистическим прогнозам, когда человека не слышит. И, собственно, вот вокруг этой истории, истории Кассандры, мифологической истории, где тоже Аполлон эту женщину наказал тем, что ей никто не верил, ее пророческому дару никто не верил. И она одна из первых, кто предупреждала, чтобы они не везли троянцы Елену прекрасную в Трою, и она одна из первых, кто предупреждала, что не надо троянского коня вводить в город. Вот, но ее никто не услышал. И вот, собственно, вокруг этой Кассандры, вокруг вот этих пророчеств, которых никто не услышал, собственно, и строится вся выставка. Ну и, конечно, у меня такой пророчицей является Беларусь и вся ситуация 2020 года, которую никто не услышал. Мастерство повинно быть. Мастерство повинно быть. Мозг. Искусство должно быть понятно народу. Лух так. Мастерство повинно быть продиктовано только волей мастака. Актера и музыку Паула Гарадницкого мы заспели у Варшаве. Пытаемся, як у свеце, дзе Кассандру па-ранейшаму ніхто не хоча слухаць, змянілася гучанне бойкага гурта «Разбітае сэрца пацана». Ці ёсць у беларусаў попыт на гумар і любоў? Ну, РСП пажывае. Вот у нас канцэрты Варшаве, потом в Познані, потом Берлін, Лісабон, Вільнюс. Помимо РСП у нас есть еще такой, мы возобновили с Дёней свой бисайд-проект, с которого РСП начиналось. Было понятно, что это не совсем РСП, не с комбинатиане, не с теми музыкантами, то мы назвали этот проект ДСП. Это ранние наши треки, которым там 18-20 лет, которые мы писали еще в Университете культуры, ну, на репетиции просто вспомнили эти песни. И нам так стало смешно, и мы подумали, блин, охеренные песни. Чего они пропадают? Зачем? Там шедевры. Как бы такой вот ренессанс, возврат, эти такие беззаботные, мне кажется, они сейчас очень важно напомнить людям, какое было тогда беззаботное время, вот эти 2005, 2007, 2010, вот эти 2010-е года, просто чтобы людей поддержать, повеселить и создать им хорошее настроение. То есть это такой, ну, проект как бы чисто фановый,
возможно, можно было бы сказать, что корпоративный, очень мобильный, нам не нужно много чего, сели в машину, поехали. Музыка – интернациональная мова, и международный поспех «Тых же молчат дома» дає надею на то, что наши хлопцы с гитарами да синтами не пропадут нигде. Але як захавать у замежжи свою профессийную идентичность, коли ты шмат годов працавал менавіта с белорусским контекстом, улюблял публику у национальное мастацтво и культуру, знайомил у людей со скарбами Головного мастацкого музея краины. Мастацтвазнаўца Мікіта Моніч працягвае сваю місію праз YouTube-канал «Каля культуры», але робіць гэта ўжо з Мадрыда, дзе працуе гідам. Было не вельмі зразумела, ці атрымаецца захаваць маю прафесійную ідэнтычнасць. Вельмі дапамагло тое, што былі тыя праекты, якія магчыма было працягваць рабіць на дыстанцыі. Перш за ўсё гэты канал, канешне ж, «Каля культуры», які з факультатыўнай дзейнасці паступова пераўтварыўся ў асноўнае, што звязвае мяне з радзімай. Вітанне, шаноўнае спадарства. Былі яшчэ якія-то, дзякуй інтэрнэту, магчымасці працягваць дэманстраваць кінастужкі пра мастакоў, таксама весці якісьці лекцыі. І калі кінастужкі ўсё ж такі адваліліся, бо былі занадта публічныя, то лекцыі ўсё яшчэ часам працягваюцца. І нават калі раней не было такога пытання, што раскажыце нам пра беларускую культуру, вось тут яно з'яўляецца. І я працягваю гэта рабіць, што, канешне, і матэрыяльна дапамагае, а галоўнае дазваляе распрацоўваць новыя тэмы, ці наадварот тое, з чым сутыкаюся падчас працы над відосамі для «Каля культуры», выводзіць ужо на такія больш агульныя і большыя па працягласці фарматы. Гэта прыемна. Пакідайце свой культурны лайк. Пры тым, што, канешне ж, ёсць пачуццё пэўнай шызафрэніі, бо з аднаго боку я працую тут гідам, што распавядае пра музей Прада ці пра, напрыклад, Мадрыд, ягоную гістарычную, архітэктурную спадчыну, культурную, і атрымліваецца, што з аднаго боку трэба даведвацца пра гэта, чытаць, спазнаваць, распрацоўваць, а з другога боку трэба працягваць рабіць контент пра Беларусь. І не толькі трэба, а і хочацца, але ж сутыкаешся з сітуацыяй, што не заўсёды і тое і іншае можа змясціцца ў адной галаве адначасова. І пачаць я хачу са спеву. Купалінка, дзе твае сыны і дочкі, дзе твае сыны і дочкі, болюць ружы ў садочку. Падаецца, змяшчаць шмат чаго ў адной галаве адначасова добра атрымліваецца ў Паліны Дабравольскай, вядомай таксама пад псеўданімам Чорнаброва. У Беларусі Паліна ўражвала публіку на сцэне прыватнага тэатра «Тэрыторыя мюзіклу» і ў розных эксперыментальных праектах. Яшчэ да ковіднай пандэміі яна паспела заявіць пра сябе як пра рэжысёрку. Ужо пасля выпусціла першы музычны альбом. Як з гэтым веерам прафесійных ідэнтычнасцяў складаецца творчае жыццё ў Польшчы? Штодзённа можна запаўняць заявак на конкурсы, фестывалі, рэтрыты, нейкія сустрэчы, паездкі па сваёй спецыяльнасці. Я крыху адрозніваюся, напэўна, ад іншых, таму што я працую і ў накірунку акторскім, і ў рэжысёрскім, і музычным. І таму для мяне, напэўна, вось утрая больш мажлівасцяў, чым для іншых. Я ўпершыню за ўсю сваю прафесійную дзейнасць, вось увесь папярэдні год, 2023, працавала без дадатковай працы не па адукацыі і не па сваім жаданні. То бок, ўсё роўна і ў Мінску, і першыя гады ў эміграцыі мне давадзілася працаваць паралельна на іншых працах.
Праблема яшчэ ў тым, што людзі дагэтуль ніколі так не працавалі. Наша пакаленне, міленіальскае пакаленне, якія ўвогуле не маглі зарабляць на мастацтве. Ніколі ў жыцці. Я на грошы, якія атрымлівала ў тэатры, выжыць гэта было немажліва. І я, напрыклад, сустракалася, вось была не так даўно канферэнцыя атрады культуры 10.5 гады таму летам. І мяне, канешне, вельмі ўразіла рэпліка адной з сталых акторак, што бедным акторам трэба дзесьці яшчэ паралельна працаваць. Я думаю, Боже, якія ж яны былі шчаслівыя ўсе свае гады працаваць толькі ў адным, там, максімум у двух тэатрах, займацца прафесіяй. Я думаю, ну класна. Ну, то бок, у нас не было такой мажлівасці ўвогуле ніколі. Гэта рэальна праблема таго, што ты працуеш 20, 30, 40 год у тэатры, ты акрамя свайго акторства нічога не ўмееш. І то не факт, што добрага акторства, так? Мы ведаем усе нашу адукацыю. Да каго патрапіш на курс, такой і выйдзеш, так? То бок узровень акторскі таксама, вось калі ты прыязджаеш за мяжу, ты разумееш, што ого, а я хуёвая. Твоё акторства гэта фармат 70 год таму ў Еўропе, і ты больш нічога ў жыцці не ўмееш. Акторка Крыстіна Дробыш даўно не грае ў «Чорнай пані Нясвіжа» ў Купалаўскім тэатры. Разам з групай «Купалаўцы» ў выгнанні ёй давялося шукаць новыя шляхі да гледача. Менавіта Крыстіне беларускія бацькі ўдзячныя за тое, што іх дзеці знаёмяцца з гісторыямі пра Вінню-Пыха ці Маўглі па-беларуску. Дэвіз аўдыёвыдавецтва «Кніжны воз», у якім Крыстіна выступіла сузаснавальніцай, агучаны з любоўю да кожнага слова. Ой, насамрэч, у мне ўсё змянілася ў прафесійным плане. Я перайшла з статуса вось выканаўцы проста чужых задач і чужых праектаў у сферу, дзе я сама ствараю штосьці. Па сутнасці, пакуль я была ў складзе тэатральнай групы «Купалаўцы», то я займалася садсеткамі. Але гэта выпадкова проста стала, што ў 20-м годзе нам трэба завесці свае сеткі, бо гэта абсалютна натуральны працэс быў. А хто возьме? Ну, я магу, таму што я магу тэксты папісаць, але мне трэба, каб хтосьці чытаў. І так гэта прыйшло да таго, што я па сутнасці ў такіх у баявых умовах асвоіла такую экстрэмальны SMM. Асноўнае маё дасягненне, я вывучыла фотошоп. На рацэ Свіслач стаіць стольны горад Мінск з прыгожымі храмамі, паркамі ды ўніверсітэтамі. Жывуць там 1,2 мільёны чалавек, якія ездзяць на аўтобусах, у метро ці шпацыруюць па ходніках. Ну, па-першае, гэта аплікацыя з дзіцячымі кніжкамі, якая паўстала ў 20-м годзе, гэта «Кніжны воз». Это асноўны мой праект, у якім я выступіла адным са стваральнікаў. І на цяперашні момант, вот так паціху, пакрысе, але мы зрабілі амаль 90 пазіцій у нас ёсць на нашай паліцы. Это цэлая аплікацыя асобная для Android, для iOS. Амаль кожны дзень мы запісваем кнігі альбо працуем над імі, тобу гэта такі сталы вытворчы працэс. Яшчэ ў складзе «Купалаўцаў» мы зрабілі аудыоверсію беларускамоўную Джорджа Оруэлла 1984. Мой апошні праект, на які сышоў проста увесь, напэўна, астатні год мінулы. Гэта «Алексіевіч», это пяцікніжжа «Алексіевіч». Саркафаг – гэта нябожчык, які дыхае. Дыхае смерцю. Наколькі яго яшчэ хопіць? Адказу не ведае ніхто. Дагэтуль немагчыма патрапіць да шматлікіх вузлоў і канструкцый, каб даведацца, які ў іх запас трываласці. Акторкам патрэбная сцэна. Паэткам – сцэна і слухачы, якія добра разумеюць мову іх вершаў. Літаратарка Ганна Комар больш за 2 гады жыве ў Лондоне і піша доктарскую работу ва ўніверсітэце Брайтона. За гэты час у яе выйшла некалькі кніг. «Мы вернемся», «Вызвалі або бяжы», «Трыпутнік» і падчас нашай размовы рыхтавалася да друку кніга дакументальнай прозы «Калі я выйду на волю». Але большасць тэкстаў не новы матэрыял. Цяпер Ганна амаль не можа пісаць вершаў. Мене адняло мову. Ну вось, я ніколі не думала, што са мной гэта здарыцца.
Таму што вершы заўжды былі наадварот тым, што яны мяне выцягвалі, яны мяне знаходзіліся словы на ўсе гэтыя самыя, нават падавалася такія цяжкія страшныя перажыванні ўнутраныя. Я просто не магу пісаць, яно просто не прыходзіць, і гвалтоўна сябе прымушаць я не бачу сэнсу. А не прыходзіць, я думаю, што так сабраўшы ўсё разам, я раблю выснову, што гэта вельмі моцная траўма, комплексная. Паколькі 20-й, 21-й гады у іх было вельмі шмат такого дзяржаўнага, гэтага міліцэйскага гвалту, так? І гэты гвалт вельмі моцна трыгернуў мой 18-гадовы досвід хатняга гвалту. І вось яно так наклалася адно на адно, і, відаць, дзесьці псіхіка проста зачынілася, включила оборонные механизмы. Грае ролю сваю яшчэ тое, што я памяняла моўны асяродак, і можа быць таму, паколькі я цяпер у англамоўным асяродку, то я яшчэ не стала яго часткай некай такой арганічнай, але я пішу доктарскую дысертацыю, і гэта такі хітры ход у мяне, паколькі мая доктарская назва яе, як мы з дапамогай паэзіі можам расказаць пра досвід хатняга і дзяржаўнага гвалту беларускіх жанчын. Як прадукт я планую такі стварыць, скласці, напісаць некую такую зборку вершаў. І я спадзяюся, што вось так вось я акуратна даследуючы гэтыя тэмы, так акуратна пра іх пішучы патрошку, бо гэта 3.5 гады, гэта шмат часу. І што вось павольна, спакойна, не гвалтоўна, гэта істотна, я вярну сабе мову. 4000 неісных іерогліфаў. Гісторыя маёй трывогі, маўчаннем выразаная па дрэве. 4000 неісных іерогліфаў. Інсталяцыя маіх сноў у музеі бяссоння. Кручуся на белых прасцінах старонак. Б'юся ў мякія сцены вокладак. Плачу в узел у таймоўнай кашулі. 4000 неісных іерогліфаў. Паэзія гвалту. Слоўнік надзеі. Колькі б галасоў не вучылі мяне гаварыць, застаюся непісьменнай. Ёсць меркаванне, што ў новых абставінах мастакі і мастачкі нічым не абмежаваныя. Пішы, што заманецца, ты паказвай сваё мастацтва ў галерэях па ўсім свеце. Але, вядома, не ўсё так проста. Былыя культурніцкія сувязі перарваліся, новыя яшчэ не сфармаваліся. Да таго ж, шмат энергіі сыходзіць на тое, каб забяспечыць базавыя патрэбы. Трудно сказать, сможет ли этот стать период продуктивным. Потому что на самом деле сейчас все равно очень ощущаешь, что за все эти годы Беларусь так и не нанесли на карту Европы. И второй момент, конечно, ну, ощущаешь себя таким культурным гастарбайтером. Все-таки никуда колониальная политика не делась, нигде. Многие из нас пополнили армию такого среднего этого сегмента, то есть, ну, болтаемся тут между институциями, там, у кого-то успехи больше, у кого-то успехи меньше, но в целом, насколько опыт эмиграции станет успешным, трудно прогнозировать из-за того, что нету предыдущего успешного опыта. Я имею в виду, ну, прям глобально успешный опыт, ну, вот, например, на уровне Шагала или того же Сути. Для современного белорусского художника это просто вообще недосягаемая планка. Действительно, есть белорусские художники, которые добиваются достаточно заметных результатов, но, конечно, сейчас вот этой вот истории такого прям успеха-успеха, да, такого голливудской такой истории, ее, конечно, не хватает. Магчыма, для гісторыі поспеху беларускім артыстам трэба вучыцца граць па правілах капіталістычнага рынку, мэтавая аўдыторыя, паказы, лайкі, уцягнутасць, вось гэта вось усё. Але калі гутарка пра вершы па-беларуску ці аўдыякнігі для дзяцей, тут наўрад ці варта азірацца на нейкія бяздушныя маркетынгавыя паказчыкі. Ці няпраўда?
для кожнага праекта, калі падыходзіць да яго з пункту гледжання праекта як менеджер, то ты маеш вызначыць для сябе мэтавую аўдыторыю, для каго ты ствараеш, іначай няма сэнсу проста. Ты тады такой шэпт у сусвет, што называецца, ніхто не пачуе. Ствараючы кнігі, я разумела, што літаратура, яна ніколі не будзе звышмасавай. У прынцыпе, вся сітуацыя з літаратурай, да яе мала каму ёсць справы, бо я разумею, к чаму. Калі табе няма чаго есці, у цябе ёсць дзеці, іх трэба карміць, то табе будзе не да літаратуры, па сутнасці. Але калі ўсім будзе не да яе, то і яе не будзе. Я разумела, што ёсць рэчы, якія я магу рабіць. Я разумела, што ў мяне ёсць магчымасць, чаму не. Вельмі важна ў тых умовах даць хоць нейкую магчымасць, даць крыніцу, дзе пачуць беларускую мову. Я спрабую пайсці не класічным шляхам, спалучыць тое, што складана спалучыць. Я ведаю, што я агучваю там умоўна дзіцячыя кніжкі не так, як гэта прынята. Але мне пляваць, шчыра кажучы. Я па сутнасці раблю іншы стыль, я пачынаю гэтым тэкстам размаўляць, і таму гэта цікавей слухаць. Як актрыса я магу начытаць акадэмічным усё прыгожа, паводле правілаў, каб там усё, дзе кропкі, коскі, паўзы былі на месцы, але гэта так штучна, і гэтага столькі ўжо зроблена. Калі столькі зроблена, чаму ж гэта нікому не цікава? Я спрабую проста перакуліць гэты стыль, плюс пайсці зрабіць, ну, напрыклад, да гэтай кнігі далучыць дызайнерскую працу. О, там ёсць дызайнерка, я проста ідзе ў разрэз з разуменнем дзіцячай кнігі, так? Узяць музыку, калі я пішу кнігу для падлеткаў, то нехай диджей проста зробіць музыку. То бок паказаць, ну, змяшаць гэтыя стылі, каб Беларусь, беларуская тэма, беларуская мова, беларуская літаратура перастала асацыявацца з лапцямі, вайной і чымсьці проста неймаверна змрочным. Таму што вельмі шмат ёсць і класных, і падлеткавых кніг, і дзіцячых кніг, вясёлых, і з гумарком, і такіх вострых. Гэта ўсё ёсць. Мне хочацца проста гэта вынесці ў прастору такога больш масавага спажыўца. Недаацэненыя соцсеткі, яны могуць быць вельмі моцнай такой крыніцай да твайго гледача, слухача. Цяпер у нас амаль 3000 чалавек. І я разумею, што па сутнасці для беларускамоўнага дзіцячага праекту, які робіць аўдыёкнігі, 3000 для мяне, я не чакала гэта. Я думаю, ну, добра, калі 1000 збярэцца, как будзе класна. А яно цікава. І я разумею, што так, мы цяпер можам камунікаваць. Мы стварылі прастору, дзе людзі могуць прайсці і сказаць, што ў мяне праблемы, я не магу грузануць. Окей, яны ведаюць, што ім там адкажуць. То бок, мы стварылі такую прастору, дзе мы можам камунікаваць. Мы можам атрымаць фідбэк, а людзі разумеюць, што яны могуць прыйсці і выказацца. Я ў пэўны момант зразумела, што новае пакаленне ў Беларусі, яны мяне ўжо не ведаюць, а я яшчэ не такая даўнішняя паэтка. Я лічу, што вершы, которые нават з маёй першай кніжкі, яны ўсё яшчэ вельмі актуальныя, яны вельмі важныя. І я думаю, што важна было б для і цяперашняга пакалення, і малодшага іх знайсці для сябе. Яны не знойдуць, таму што як? Хто ім раскажа пра мяне? Яны проста не змогуць даведацца да мяне, таму што я не магу прыйсці, я не ў Мінску, я не ў Беларусі, я не магу прыйсці ў бар «Жованы крот» і прачытаць там, я не магу прыехаць на фестываль, прадмова ў Брэсце, ў Гародні, так. Я спачатку так загналася, пасля я стала шукаць шляхі, і я зразумела, што адзіны варыянт, насамрэч, гэта сацыяльныя сеткі. Калі я не буду сама шукаць нейкіх шляхоў, заставацца на сувязі ці расказваць пра сябе людзям, то пра мяне, канешне, ніхто не будзе ведаць. Я доўга упіралася ад ціктока. Я яшчэ думаю, боже, гэта так складана, мне сказалі, Ганна, гэта для школьнікаў. Я падумала, блін, ну што я ўжо не засвою? Школьнікі засвоюць. І так, аказалася, што гэта ўсё так даволі прышпільна нават. Мне здаецца, што нам зараз культуры не хапае якасці ў рэпрэзентацыі. Мы робім добрую справу, пасля не можам яе добра прэзентаваць. Ёсць вялікая колькасць выключэнняў, ёсць добрыя праекты, там традыцыя, якая добра здымае, якія прыгожыя робяць відосы. Дар'я Цемра, якая, калі робіць мастацкі твор, то там будуць усё, усе неабходныя маркетынгава сацсетачныя штуковіны. Будзе прыгожы фотасет, будзе яна ва ўсім сваім такім вобразе.
ты вымушаны працаваць па якасных паказчыках інтэрнэта, сацсетак. І мне здаецца, што гэта вельмі добрая сітуацыя, яна прасуне спачатку тых, хто найлепш гэта ўмее, мабыць, не найлепшых творцаў, а пасля вынікова прасуне і найлепшых творцаў. Бо на іх будзе лягчэй збіраць прагляды, лайкосы і рэкламныя інтэграцыі. Але мастак найперш павінен займацца мастацтвам, а не рылсмейкінгам ды піярам. І тут вядома важная падтрымка з боку мецэнатаў, фондаў і профільных інстытуцый. Як зараз выглядае сітуацыя ў гэтым кірунку? Колькі ў гэтай падтрымцы слоў, а колькі справы? Міхаіл Гулін зладзіў акцыю, якая крытыкавала пустую фармальную падтрымку, падобную да сцяжкоў на аватарках. Кожны дзень хтосьці затрыманы. Учора быў затрыманы. Сёння быў затрыманы. Заўтра будзе затрыманы. Кожны дзень. Мне местный куратор предложил поучаствовать в выставке. Они, местный архив «Авангарда» выставлял как раз свои архивные видео. Там был такой коллекционер, любитель искусства, который снимал вот первые вообще еще акции, снимал в том числе венских акционистов. И он выставлял вот это вот архивное видео. И в том числе я делал акцию. И меня как бы интегрировали в эту выставку. То есть на открытии меня не было. Мы отсняли материал, смонтировали его, и он появился на выставке в виде видео и фотографий. Это была история. Я стоял с четырьмя флагами: палестинским, иранским, белорусским и украинским. Вот такой вот у меня был выбор. Я стоял с этими перевернутыми флагами и ждал, пока люди подойдут и попросят меня флаг перевернуть. То есть я как раз выступал против формальной поддержки, когда часто там, ну, меня натолкнула на мысль вот эта история с ебатьками, которые ходят там на митинги, там перевернутые белорусские флаги. В том числе были истории такие с украинским флагом тоже. Ну, люди не знали, как правильно повесить. Хотели какую-то поддержку выказать, но тоже как бы у всех это заканчивается вот на аватарке. Я повешу флаг, я хороший человек. В культурном сообществе, ну, не буду лукавить, ну, конечно, очень много формальной такой поддержки. Ну, то есть она есть, деньги выделились на, допустим, поддержку. Сегодня мы поддержим Беларусь, завтра мы поддержим украинцев. Деньги закончились, фонды не помогают, обеспечений нет. Ну, то есть мы переключимся еще на кого-то. То есть никто не будет, конечно, с тобой возиться и церемониться. То есть все очень четко, отработали программу, все, до свидания. Паліна Дабравольская збірае грошы на англамоўны альбом «Кома». Рэліз закране тэмы чалавека і чалавечнасці, палітыкі, капіталізму, міграцыі, зямлі, экалогіі і сутнасці быцця. Гучыць як спроба выйсці на міжнародную аўдыторыю. Калі ты робіш штосьці менавіта на беларусаў і для беларусаў, яно і спрацуе толькі на беларусаў і для беларусаў. Ну і беларусак, канешне. А калі ты хочаш выйсці на міжнародны рынак, то трэба і рабіць прадукт для міжнароднай аўдыторыі. Нават калі ён будзе на беларускай мове, неважна, калі ён будзе на любой мове, але ты будзеш, робячы праект, разумець, для каго ён, то тады знойдзецца свае не толькі лакальныя фанаты, скажам так, аўдыторыя. І гэта такое вельмі балезнае пытанне, мне падаецца, для ўсіх беларусаў-беларусак, для творчых дзяячак і дзеячаў. Як знайсці аўдыторыю, пра што казаць, як казаць. І таму ўсе вось большасць праектаў размываецца і ў павестцы, і ў накірунку. І атрымліваецца мільён праектаў такіх, а нібы окей, але такое і бачылі тысячу разоў, ну і нічога цікавага. Не размывацца і заўсёды быць на вастрыі ўвагі – гэта пра беларускі свабодны тэатр. У 2023 годзе калектыў прэзентаваў оперу «Дзікае паляванне караля Стаха» паводле рамана Уладзіміра Караткевіча на сцэне лондонскага тэатра «Барбікан». Музыку да палявання напісала Вольга Падгайская, лібрэта Андрэй Хаданович. Рэжысавалі оперу Наталля Каляда і Мікалай Халезін.
Ролю демонічного аматора книг Бермана яскраво виконав Павел Городницький. Ну, в основном, мне кажется, зрители были британцы, и я думаю, что им было тяжеловато понимать вообще, что происходит. То текст непростой, но опять-таки, что это опера. Но как могли, наверное, пытались, чтобы было понятно вообще, что происходит, что кто куда пошел, что произошло. Ну, потому что это же детектив, надо как минимум передать эту фабулу, саспенс. Пресса разная, есть довольно плохие отзывы, есть восторженные. Я думаю, что это тоже такой хороший показатель, когда нет одного какого-то, типа, вот класс, или вот говно. Есть разброс в мнениях. Британский театр, он не избалованный такой интересной режиссурой. Он как бы больше такой, ну, драматургический. Им приходят люди слушать как бы текст, вникать в игру актеров, психологическую. Свободный театр, он не очень в этом силен, в психологическом. Он как бы скорее в каком-то зрелищной передаче, в образности и в каком-то таком, да, надрыве. Наверное, вот вылазит в жизни, ты не проявляешь, боишься эмоций, стесняешься, прячешь это все. А в театре, ну, по крайней мере, те, кто это могут позволить, ну, это вылазит, какая-то внутренняя боль. Не знаю, вот то, что ты хочешь сказать в жизни, оно и вылазит из тебя. Ну, по крайней мере, это классно, что есть что сказать. Не факт, что зритель это поймет, но, по крайней мере, для тебя это важно. Ты знаешь, почему ты это делаешь и почему так эмоционально. Мы в Беларуси, когда работали, это приходили к нам студенты, то есть такие молодые люди, которые на одной же волне с нами. И они это воспринимают как панк-театр, класс. Голые бегают, кричат, матерятся, супер, я этого и хотел. А когда ты приезжаешь, ну, в какой-то крутой театр, в лондонский, где там играли какие-то мэтры, ну, немножко, конечно, это шокирует британскую публику. То есть, ну, такая задача, по крайней мере, знаешь, оставилась. Да, их взять за грудки и встряхнуть. Ну, оправдывается тем, чтобы они как бы задумались о том, что происходит в Беларуси. Ну, это сверхглобальная задача, да, чтобы они как бы поддержали, помогали, не забывали. Я ведаю людей, ну, гэта конкретно про свободный театр, так, которым вельмі падабаецца іхні стыль, вось гэтай кішкі на выворот. Тому что мне падаецца, людям тут бракуе ярких эмоций. Такое у мяне адчуванне. Асабліва британцам, бо яны больш стрымана, у іх іншая культура, у іх іншая ментальнасць. Я ведаю людей, которым падабаецца вось гэта такая яркая эмоцыйнасць, скажем. Вогуле, калі продукт якасны, то людям цікава. І мне падаецца, гэта вельмі важна для нас разумець, для всіх, што нікому не хочацца, каб іх, напрыклад, слухалі ці чыталі са шкадаваннем. В прынцыпе, ёсць розніца паміж салідарнасцю і шкадаваннем. І я ведаю, што некаторыя чытаюць, слухаюць, там, глядзяць нас на наш культурны прадукт на знак салідарнасці. Але я ведаю, што калі б гэта было зусім не цікава, людзі б гэтага не рабілі. То бок, вельмі важна, каб гэта быў сапраўды цікавы і якасны культурны прадукт. З якімі тэмамі нашы героі працуюць зараз? Пра што цікава паглядзець, паслухаць іх аўдыторыі? Пра што цікава выказвацца ім самім? Адказы нашых герояў, быццам шкельцы розных памераў, колераў і формаў, складаюцца ў адзіны прыгожы ўзор. Ну вось, мяне запрашаюць перыядычна выступіць, гэта звычайна альбо фандрэйзінгавыя івэнты. Быў такі актыўны перыяд для Украіны, перыядычна рабілі людзі тут. Арганізовалі фандрэйзінгавыя чытанні з музыкай, такое вось. Альбо гэта ёсць такі еўрапейскі паэтычны фестываль, што давайте штогод, і мяне вось штогод туды запрашаюць. Альбо некі такія вось яшчэ там-сям чытанні. І ёсць адкрытыя мікрафоны, куды я час ад часу прыходжу, ну рэдка. Шчыра кажучы, мяне ніколі не запрашалі, таму што я з Беларусі, да, то бок вось. Мяне запрашаюць, таму што хтосьці дзесьці пачуў мае вершы, ім спадабалася. І гэта насамрэч вельмі радасна для мяне, таму што, ну, значыцца, ёсць тосьці, пра што я пішу, што ёсць універсальнае, так? Што людзям адгукаецца незалежна ад таго, адкуль я і адкуль яны. І незалежна ад таго, што я пісала гэты вершы у Беларусі, пра Беларусь. Я не кажу цяпер пра палітычныя, пра наўпрост палітычныя вершы. Гэта там вершы пра стасункі з бацькамі, пра дзіцячыя траўмы, пра патрыархаты, як ён уплывае на жанчыну, так? І на нашы адносіны там рамантычныя, і на адносіны з сабою.
гэта даволі універсальныя рэчы, і тут насамрэч гэта ўсё яшчэ даволі актуальна. Тут пра гэта не кажуць і не кажуць так, як я кажу, таму што я прыходжу і кажу наўпрост. Трошкі метафор так, трошкі некай музыкі ў мове так, але па сутнасці я вельмі такая голая траўматычная сітуацыі даволі такія, альбо ўнутраныя такія перажыванні даволі драматычныя і балючыя. Тут пра гэта так не пішуць, пішуць з іроніяй вельмі часта тут. І тут я выходжу, кажу, ведаеце, мне тут сяброўку арыштавалі ў Беларусі. Вось я зараз вам прачытаю верш пра турму і верш пра надзею беларусаў. Людзі слухаюць. Цяжка сказаць, наколькі ім адгукаецца ці не. Але зноў жа, важна, каб гэта заставалася вершам і каб ім было штосьці паэтычнае, так? Каб гэта ўсё адно было мастацтвам, а не проста выйсці і паплакацца, якая драма адбываецца ў нас у Беларусі. Таму што ў людзей насамрэч там да халеры сваіх праблем. І гэта вельмі зноў жа важна разумець. Іграў в спектаклі 1.8М в новым театре. Такой вот опыт интеграции в польский театр. Новый театр — это самый крутой театр Варшавы. Тоже проект, основанный на наших протестах 2020 года. Документальные истории все, которые драматург объединил в одну канву. И это такие монологи. 6 или 7 актеров, вот я в том числе. И да, такие монологи от лица вот этих людей, которые либо прошли избиение, либо арестованы. Там история Ашурка есть, история Чернявской, жены Зисера. Ну, из таких известных. При том, при всем, я знаю, кто мой герой. Я нашел его в интернете. И потом мы встретились в Вильнюсе на концерте РСП. Я его визуально знал и подошел. Он меня узнал, и я сказал, прикинь, я тебя играю. И такой, да? Класс! Круто! А где? Он не знал ничего. Мне з усім побач чалавек, так? З усім, чым бы я куды б яго не ставіла. Але апошняя моя праца называецца «Кома», яна пра штучны інтэлект, але таксама звязаная з чалавекам, так? То бок штучны інтэлект спрабуе зразумець, што такое чалавек і чалавечнасць, і чаму людзям так складана быць добрымі і так далей, так? Там, канешне, падымаюцца тэмы і вайны, і палітычных рэжымаў, і телесныя, і экалагічныя, і капіталізм, і розныя тэмы, так, на ўсіх узроўнях, пачынаючы ад больш глабальнай і паглыбляючыся да цела чалавека. Я не магу сабе уявіць сябе размаўляючую на гэтую тэму, на тэму там нейкіх пратэстаў, рэвалюцыі, толькі ў накірунку Беларусі 20 года. Мая галава гэта не ўспрымае так. Мая галава гэта ўспрымае як барацьбу з сістэмай, у якой жыве чалавецтва. Мая тэма пратэстаў ідзе побач з тэмай кола гісторыі, з тэмай таго, што ўсё паўтараецца і нічога не скончваецца, і таго, што мы жывем на касцях, і таго, што і папярэдне, і мы, і наступнае пакаленне, і цераз пакаленне, і 10 пакаленняў да нас, усё паўтаралася і будзе паўтарацца. І для мяне, напрыклад, нават калі я закрану гэтую тэму, ўсё роўна для мяне будзе яно пра другое, пра іншае. Канешне, ёсць больш актуальныя, менш актуальныя тэмы, ёсць грамадства больш зацікаўленае ў экзотыцы і больш засяроджаная на сваёй праблематыцы. Але планы ёсць вялікія, бо разабраўшыся трахет з тым, як распавядаць па-руску ці па-беларуску пра мясцовае, даволі лагічна наступным крокам пачаць ўсё ж такі мясцовым распавядаць пра сваё. Ёсць якія-то факультэты славянскіх моваў, ёсць людзі, якія так ці інакш звязаныя з вывучэннем рэгіёну. І ў планах, канешне ж, пачаць з гэтага. Адным з крокаў можа стаць як мінімум субтытраванне ролікаў пэўных якісьці, якія можна даваць у якасці рэферэнсу. Хочаш пазнаёміцца, значыцца, з якімі-то асновамі беларускай культуры? Давай. $300 говорю. Ну, доллар. Мы сам дефалю кричим. Сэр,
Please don't get angry. I give you 300 euros. It's more than dollars, okay? Магчыма, такая патрэбная зараз артыстам гісторыя поспеху магла б здарыцца падчас удзелу ў вялікім замежным праекце. Тытулаваная польская рэжысёрка Агнешка Холанд зняла фільм «Зялёная мяжа» пра мігранцкі крызіс на беларуска-польскай мяжы. Карціна атрымала спецыяльны прыз на венецыянскім кінафестывалі. Эпізадычную ролю беларускага памежніка сыграў тут і Павел Гарадніцкі. Меня нету в кадре, на самом деле. У меня там только голос, да. Но это эпизод, и он такой динамичный, и я думал, что я как бы даже засвечусь немножко. Ну, текст у меня там есть, причем текст импровизационный, что как бы написанного нету. Ну, типа пограничник белорусский, который типа загоняет, мы приезжаем на таких квадроциклах, и весь этот лагерь загоняем и гоним в сторону Польши. Агнешка ко мне подходит на каких языках, ты говоришь, я говорю, польский, ангельский, украинский, белорусский, он такой, вау. А как ты думаешь, типа на каком языке в пограничнике белорусский говорят? Ну, наверное, не на белорусском. Okay. Ну, я так и думал. А ты можешь, типа, на русском, вот, ну, так жестко, с матами и гнать? Ну, импровизируй что-то. Я говорю, конечно. И все, у меня несколько дублей. Я даже специально, мы там шлемы такие, ну, забрал эти космонавтские. Я специально его открывал, чтобы мое лицо хотя бы увидели, хотя бы чуть-чуть. Но настолько динамичная сцена, там монтаж такой, что я себя не увидел, но голос свой услышал. Што можна зрабіць, каб у культурнай спадчыне твой голас заставаўся не проста голасам у эпізодзе фестывальнага кіно, а голасам у поўным сэнсе гэтага слова? Пытанне адкрытае. Можна ісці за тэмай, якая цябе акрыляе. Можна рухацца ў новыя сюжэты ды формы. Можна прыслухоўвацца да запытаў аўдыторыі, запаўняць вольныя нішы, можна ладзіць творчыя калабарацыі з суайчыннікамі ці замежнымі артыстамі. Агульных шляхоў няма. Кожны шукае свой спосаб заставацца ў прафесіі, развівацца ў ёй, кранаць людзей сваёй творчасцю. Ніхто не ведае, што будзе заўтра, але што заўтра будзе, гэта дакладна. Тут, например, в Лондоне мне довольно часто простей некий отгук знайсти от людей, которые не британцы и не британки, а которые так само из інших країн. С мігрантським досвідом. Тобок люди с мігрантським досвідом, они неяк по-іншому реагують, да, бо им больше отгукаються. Ну, ось гэтий фестиваль, європейський поетичний фестиваль, він працює, в принципі, творчої колаборації. Поети і поетки запрошуються працювати парою. Тобок ти завжди працюєш парою з неким іншим, а чоловіком, який, можливо, ти не ведаєш, хоча й за все. І ви разом створюєте новий вірш, і новий альбо новий поетичний перформанс. І ось я працювала раз у пари з латишською поеткою і мистачкою Агнес Граудіна. І я змогла написати, скажімо, до теми ніякої докопатися, до якої до гэтага я сама не докопалася. І, до речі, після довгого перепинку, коли я не писала, ось для нашої колаборації ми літерально за два дні, по-моєму, написали вірш. За день його вивучили і представили в такій ще перформативній прихожій формі. Це був вірш про дитинство, з дитинством зв'язаний, і про матулю. І ось тепер ми з Агнес вирішили ще один вірш написати разом. Вона з Латвії, я з Білорусі. І ми стали обмірковувати, скільки у нас огульного бекграунду ось цього. І коли вона розказала, як вона любить ходити у гриби, у мене просто відвал башки був. І коли вона сказала фразу таку, я пішла з татом у ліс, у гриби, і я згубила тата у лісі. Конечно, она это сказала по-ангельску. I lost my father in the forest. И для меня это было все. Это верш. Так начинается мой верш. Я зрозумела, про что я хочу написать. Я подкинула идеи ей, кажу, давай напишем про все, что мы сможем найти в этом лесе. Я подумала про все, что мы сможем найти в белорусском лесе, начиная от радиации там, и зниклых своих свояков до черницев и грибов. Махчимая наша будущая, особливо, когда мы не хутка ще зможемо поїхати додому і нешто робити вдома. Це менавіти такі творчі супраці, літературні в тим ліку. Це ось об'єднуватися з творцями з інших країн і супольно щось писати. Супольно, може бути, розказувати про наш різний досвід, але, може бути, ніякими і такими сродками агульними. Ну, то бок, творчі супраці, мені подається, це наш шлях. То, що це є у перекладі, це вельми круто, і це так. І це вельми відовочно. Але можна ж і ось так ось разом створати. The bird flies out, the nestling fortunes in from the nest. The sweep of her wings, the turn of her tail, the air yielding under them.
завтра будем встречаться с таким режиссером. Я его особо не знаю. Но он снимает фильм, который называется «Лебединая песня» Федора Озерова, по-моему. Малобюджетное кино про музыканта. И мне очень понравился сценарий. Там история, короче, развивается. Он ищет свой свитер, в котором он только может музыку писать. У него тогда вдохновение приходит. А эта вся история развивается на фоне того, что Путин сказал, что послезавтра мы бомбанем по центрам принятия решения, Пентагон, держись. Ну, понятно, что если Америки не будет, то не будет всего мира. А все волнуются, а он такой, да мне пофиг, блин, мне свитер свой найти и песню написать. Потому что, ну, вот последнее. Меня очень зацепила эта история, потому что, да, как, какой бы ни был пиздец, но если ты творческий человек, то тебе надо песню написать. Сейчас вот сталкиваешься с этими резидентскими программами и понимаешь, сколько вообще ограничений, да, вроде как бы ты в очень демократичной среде, но вот эти все там приписки до стольки-то лет, там, а это только для экологов, а это только для биологов, а это только вот это, ты начинаешь здесь ощущать свой возраст. Я вообще в Минске об этом не задумывался, а сейчас ты понимаешь, что ты уже этот сбитый летчик. И, конечно, вот этих всех вещей замечаешь все больше и больше, но, с другой стороны, вдруг меня это вернуло вот в эти модернистские времена, да, когда художники конкретно боролись за то, чтобы не разговаривать. Они пытались искусство превратить в этот международный интернациональный язык. Момент был такой, что да, чуваки, у нас у всех есть свои конструкции, да, есть эти барьеры языковые. И искусство должно нас избавить от этого. Ну, это и Кандинского, и Малевича идеи там, и так далее. Я такой думаю, ну, блин, когда это вообще все закончилось? Когда началось вот это вот обязательное знание свободного английского языка? И поэтому, конечно, важно точно так же вот этот вот интернациональный язык пропагандировать. То есть даже если мы говорим о какой-то воле, о какой-то именно конкретной белорусской истории, все равно надо пытаться ее сделать шире, сделать ее понятной, сделать так, чтобы это была не этнография и документалистика, да, потому что, ну, для этого есть и фотографы, и этнографы, есть документальные фильмы. Вперед, ребята, надо интегрироваться, надо быть европейским мировым художником прежде всего. Момент такой какой-то хорошей интеграции. Для меня это история успеха. Калі раней беларусы, з'язджаючы з Беларусі, вельмі добра інтэграваліся, перакідваліся ў новую сваю ідэнтычнасць, ўжо там не на другім пакаленні, на першым ён канадзец, то, значыцца, зараз мы бачым, што ўсё ж такі гэты працэс, мабыць, за свайго памеру, мабыць, за абставінаў, мабыць, за драматычнасці і хуткасці, пакуль што гэта ўсё працуе. Рэгулярным чынам звяртаюцца людзі, якія штосьці разам робяць у Італіі, беларусы Італіі, беларусы Нідэрландаў, якія запрашаюць штосьці ім прачытаць. Але справа ў тым, што мы не ведаем, які там тренд на захаванне ці на паступовае знікненне ці наадварот на ўзмацненне. Мне здаецца, што гэта, па-першае, звязана з тым, што будзе далей адбывацца ў Беларусі, па-другое, колькі часу будзе існаваць гэты разрыў. Уявім сабе, што змянілася палітычная сітуацыя, і хтосьці вернецца, хтосьці не, але знікне вось гэтая мікраідэнтычнасць, то бок беларусы па-за межамі Беларусі, і мы не можам быць у межах Беларусі. А напрыклад, калі мы ўжо можам, так а мы тады хто? Мы навошта тут? Нам навошта практыкаваць нашу беларускасць, калі мы, калі хочаце, можам практыкаваць яе дома. І ёсць пэўны спадзеў, што менавіта зараз пачнуць не проста з'яўляцца пэўныя ініцыятывы ці такія нефармалізаваныя актыўнасці, а што ўжо надышоў час да таго, каб у беларусаў там з'явіліся якія-то фонды, з'явіліся якія-то арганізацыі, што з'яўляюцца ўжо інстытуты. Якая-то колькасць гэтых інстытутаў зможа выжыць? Якая-то абрынецца, калі пераедзе, ці памрэ, ці яшчэ штосьці, ці стаміцца чалавек, які займаўся яе падтрымкай і стварэннем? Але мы гэта паглядзім цягам некалькіх год.
Я, напэўна, з тых эмігрантаў, якія ніколі не пачуюцца, не адчуюць сябе тут як дома. Але і дома я не пачувалася як дома. Я ведаю вельмі шмат людзей, якія за кошт вось менавіта гэтага культурнага коду, культурнай прывязкі нейкай. І гэта ж не толькі ў беларусаў, гэта ў прынцыпе шмат людзей, якія там тыя ж палякі выязджаючы, так? Яны таксама яны застаюцца палякамі. Просто ў іншай краіне. Яны могуць прымаць, яны могуць інтэгравацца, але яны застаюцца палякамі. Никто не придет и не скажет, что у нас теперь будет Министерство культуры здорового человека. Нет. Пока мы сами здоровыми человеками не станем, то мы не створим Министерство культуры здорового человека. Мы все одно прийдем в ту же кропку. Для меня прикладом было, здається, это Филиппины, когда несколько десятков годов тому у них была диктатура, и они зринули диктатора, все, значит, жонку выслали, все, ну, здається, перемогли. Пройшло ці то 40, ці то кольки годов, видите, кого они выбрали на президентских выборах? Сына. Ты думаешь, ну, ё-моё, ну, как бы, а он так, ну, нормально, ты, в принципе, ему веришь, кто его ведает? Махчима, махчима, я помыляюсь. Але нешта падказвае, што не. Любое вялікае змаганне за каштоўнасці, супраць дыктатуры, за перамены, яно заўсёды пачынаецца з твайго штодзённага жыцця. Зноў жа кола часу. Нас заўсёды знішчалі. І мову, і культуру, і не толькі людзей. Я думаю, што ўсё застаецца, пакуль мы застаемся. І нават калі ўсё гэта там абрынецца і нічога больш далі не будзе, можа праз якія 100-200 год хтосьці адкапае гэты падкаст і паслухае, такі, бля, што за мова, вау, як яна прыгожа гучыць. Будзе вывучаць, што такое вышыванка, што такое чыжоўка і што такое беларуская мова. Пакуль ёсць людзі, то і культура жыве. Пакуль ёсць хаця б адна асоба, якая штосьці робіць па-беларуску, піша па-беларуску, спявае па-беларуску, робіць спектаклі, нават калі не па-беларуску, а па-польску, але лічыць сябе беларускай альбо беларусамі, ну, то мы працягваем жыць.